Для мастацтва не існуе ўзросту, а класічнае робіцца сучасным. У галерэі «Уніскладовая» сёння адкрываецца выстава 82-гадовага майстра лінагравюры Геннадзя Грака. Мы заспелі праект у працэсе монтажу. Перанесці класічную графіку Геннадзя Грака у галерэю сучаснага мастацтва прапанаваў малады мастак Уладзімір Грамовіч. Адмыслова да выставы ён надрукаваў раннія працы майстра, створаныя ў савецкія часы, каб зірнуць на іх па-новаму, адкінуўшы ідэалогію. Ён да гэтага часу захоўвае стылістыку такую, которая яго выпрацавалася ў 60-е, 70-е гады, такая абсолютно класічная гравюра. В этом ёсць майстэрства, в этом ёсць нешта такое моцнае, чаго зараз уже рэдка сустрэнеш у мастацтве. Геннадзь Грак працуе больш за паўстагоддзя як мастак і выкладчык. Таксама ён вядомы экслібрысіст, стварыў больш за 600 кніжных знакаў, афармляў кнігі, першым праілюстраваў раман Караткевіча «Хрыстос прызямліўся ў гародні». Актыўны майстар і сёння, але гэтая выстава асаблівая, бо адкрывае яго для маладой публікі. У галерэйнай прасторы стварылі міні-майстэрню мастака, прывезлі ягоны станок, і аўтар правядзе майстар-класы па лінагравюры для ўсіх ахвотных. Адмыслова да выставы Геннадзь Грак зрабіў 3 працы. На іх тусовачная вуліца Кастрычніцкая, будынкі, дзе цяпер бар «Хуліган», кавярня «Энзо» і ўласна галерэя «Уніскладовая». Ён таксама цікава іх вырезаў, такім там нема людзей, адны машыны, амаль не Кастрычніцкая, ну ці такая, якая яна была, напрыклад, гадоў так 30-40 назад. Выстава сталася часткай вялікага праекту «Кастрычніцкая. Усё ўключана, усе ўключаныя», з дапамогай якога галерэя «Уніскладовая» спрабуе зрабіць вуліцу больш інклюзіўнай і дасяжнай для ўсіх. Вырашылі паспрабаваць працаваць з розным бізнесам, які прадстаўлены тут на вуліцы. Гэта кавярні, рэстарацыі, атэлі, і паспрабаваць змяніць іх каштоўнасці, калі яны не такія, якія маем мы. На выставе, якая працягнецца да 1 верасня, можна будзе і набыць працы Геннадзя Грака. Александра Дорская, Белсад. Меліса праз усё жыццё пранесла платанічнае пачуццё кахання, якое так і не здзейснілася ў рэальным жыцці. Тое самае здарылася і з Энді. Камерная прэм'ера на малой сцэне Магілёўскага драматычнага тэатру, пабудаваная выключна на лістах герояў, і магла б стаць узорам эпісталярнага жанру, але талент актораў прымушае паверыць у напісаныя на паперы эмоцыі. Интересно написан. Интересно с режиссером. Интересно режиссер работал с нами. Ну, а как бы сказать, чтобы там внутри... Ну, я не знаю, я просто всегда, какая роль бывает у тебя, ты всегда в нее влюбляешься. Оказывается, он и любил, но для него была очень важна его карьера. Это то, что, думаю, этим страдает большинство мужчин. Это серьезная проблема. Рэжысёрка пастаноўкі Каміля Хусаінава дэбютавала ў Магілёўскім драматычным тэатры са спектаклем паводле Васіля Быкова «Жоўты пясочак», а цяпер прэзентавала п'есу амерыканскага драматурга Альберта Гурнея «Любоўныя лісты». Очень разные люди, очень разные миры, и как они хрупки порой бывают, как легко обидеть человека, как легко его убить словом, даже на бумаге словом. Моцную атмасферу спектаклю стварае аўдыёвізуальны рад. Выкарыстанне праекцыяў сталася своеасаблівую фішкай спектакляў на малой сцэне тэатру. Але не толькі сцэну узбагацила рэжысёрка Каміля Хусаінава. Она как бы помогала нам наполнять свои роли духом, мыслями. И это очень важно. И главное же, чтобы это прочитывали зрители. А зрители, как нам кажется, прочитывают, когда все просто. Сложности, но в простоте. Наведнікі прэм'еры адзначылі глыбіню пастаноўкі і трапнасць пачуццяў, універсальных и панадчасовых. Этот спектакль не оставляет равнодушным. Он вызывает разные противоречивые чувства. Меня порадовало, что это американский автор. И несмотря, что как бы вроде бы и ценности другие, как бы это, но в конце концов ценности те же самые у людей. Пабачыць спектакль «Любоўныя лісты» можна будзе ў новым тэатральным сезоне Магілёўскага тэатру, які пачнецца ў верасні. Ольга Васильева, Магілёў.
Арт-Джыжаль міжнародны пленэр па кераміцы распачаўся ў Вербках Бабруйскага раёну. З 16 ліпеня 20 мастакоў з 8 краінаў на беразе Беразіны цалкам прысвецяць сябе творчасці. Галоўная каштоўнасць пленэру – абпал гліняных вырабаў у печках. Ва ўмовах майстэрні гэта было б абсалютна немагчыма. Нязменны мастацкі кіраўнік пленэру – знакаміты бабруйскі кераміст Валер Калтыгін. Які б я там тэмы не прызначаў на кожны пленэр. Я хочу сказаць, што ўсё ж таки выліваецца ў тое, што кожны мастак гэта як бы выносіць на суд гледача сваё ўспрыманне света. Тэма сёлетняга 16-го ўжо пленэру «Мастацтва як свет самавыяўлення». У фінале па традыцыі на адкрытым агні будзе абпальвацца гіганцкая скульптура. Сёлета гэта печка-буржуйка, падуладная богу падземнага агню народнай міфалогіі Жыжалю. Тым часам на форум керамістаў завіталі дзеці. Это важно, что не стоит преподаватель и не говорит, вот ты должен делать так, ты должен вот это сюда налепить, а каждый свою фантазию включает и делает с радостью то, что получается. Інклюзіўны курс керамікі мастакі правялі для дзетак з бабруйскага цэнтру «Росквіт». Госці атрымалі па чарадзейным кавалачку гліны, кожны з якіх ператварыўся ў рыбку пад апекай дарослых творцаў. Что-то сделать самому попытаться. Вот как моя жена смеется, разве это похоже на рыбку? Да, это может быть и не похоже, но это его работа, это его видение. Как получилось, так получилось. 16-й міжнародны пленэр па кераміцы традыцыйна завершыцца вялікай выставай у Бабруйскім мастацкім музеі. Потым выстава пераедзе ў Магілёў і Менск. Вольга Градзейчык, Белсат.